Про нечаканные исторические открытия наставника краязнавцы из вёски Богушевич Березинского района поговорим сегодня у нашей программе. Актуальные проблемы сучасности. История, культура, родная мова и мастацкое слово. Про гэта и не только письменник и публицист Навум Гальперович гутарыць с таленавитыми людьми краины. Вітаю, дорогі сябры, рады сустракаць чарговага нашага гостя. Не так часта увогуле бывае, калі героі маёй праграмы раяць з кім-небудзь пазнаёміцца. Вось Вольга Папко, з якой мы рабілі, так сказаць, праграму, яна якраз параіла сустрэцца з вамі, таму што сказала, што вы вельмі цікавымі справамі займаецеся. Вось вы выкладчык геаграфіі, біялогіі, хіміі, а займаецеся вот таким мастацтвазнаўствам? Так, займаюся. Адкуль вот такое вот у вас імкненне, жаданне вось займацца вось пошукам карцін страчаных і знойдзеных і гэтак далей? Відавочна, гэта ўзнікла пад уплывам бацькі. Менавіта бацька вось заклаў тую аснову, якая потым і паспрыяла далейшым маім навуковым пошукам. Напрыклад, калі мы ў дзяцінстве хадзілі на рыбалку ці ў лес па грыбы, то гэта не была проста вандроўка такая, а вось абавязкова бацька расказваў, вось, напрыклад, тут гара такая-то, жыў там той-то, і так далей, і так далей. І безумоўна, гэта паспрыяла вось такой цікавасці да сваёй культуры, гісторыі і роднай мовы. Ну вось мы пра гэтыя цікавыя рэчы пагаворым яшчэ, а я на пачатку хачу яшчэ пацікавіцца тым, вось скажыце, калі вы у Лоеве стварылі многа для музея экспанатаў, чым вы кіраваліся і што вы шукалі там? Гэта этнаграфія, традыцыйнае адзенне, мясцовыя творы іканапісу, археалагічныя знаходкі. І, канешна, так як я працаваў у музеі бітвы за Днепр, гэта падзеі Вялікай Айчыннай вайны, то, натуральна, экспанаты звязаныя менавіта з гэтымі падзеямі. І туды таксама збіраліся і траплялі. Скажыце, калі ласка, вось я ведаю пра тое, што вот вы такое знайшлі цікавае у нацыянальным нашым мастацкім музеі, што, аказваецца, партрэт Кацярыны II быў не Кацярыны II, так? Так, быў такі эпізод, проста там захоўвалася карціна, жаночы партрэт, які лічылі выявы імператрыцы Кацярыны II. Але вось, дзякуючы таму, што маю добрую памяць, я заўважыў, што асоба на партрэце нагадвае адну з прадстаўніц роду Радзівілаў. І сапраўды, калі вось параўнаць гравюру Лейбовічам, створаную з гэтым партрэтам, то гэта відавочна менавіта Ганна Радзівіл з Любамірскіх. І так, сапраўды, пацвердзіў потым. Ну, згадзіліся з вамі мастацтвазнаўцы? Безумоўна, так, згадзіліся. Скажыце, увогуле, партрэты, вас цікавяць у многім партрэты, гэта партрэтны жывапіс. Ну, якім чынам вось менавіта партрэтны жывапіс вас цікавяць? Цікавіць не толькі партрэтны жывапіс, цікавіць менавіта культурныя каштоўнасці, якія былі страчаны падчас Вялікай Айчыннай вайны. Найчасцей гэта вывезеныя ў Германію. І сапраўды, культурныя каштоўнасці, якія лічацца зніклымі ці загінуўшымі, перыядычна з'яўляюцца, і гэта ў замежных зборах, так і, напрыклад, у музеях на тэрыторыі былога Савецкага Саюза. Ну вось, дзеля таго, каб вот шукаць гэтыя страчаныя ў час вайны нашы каштоўнасці, вот такія жывапісныя карціны і гэтак далей, трэба ведаць гісторыю гэтых карцін, трэба ведаць зборы музеяў, што было ў музеях. Якім чынам вы, так сказаць, шукаеце гэта? Безумоўна, трэба вялікая доказная база.
І гэта тэма маёй дысертацыі навуковай, хаця там ухіл у мастацтвазнаўчы аспект, але для таго, каб даследаваць нават мастацтвазнаўчыя асаблівасці твораў з даваеннай калекцыі, патрэбна ведаць, што ў нас захоўвалася, якім чынам туды трапіла і які далейшы лёс быў гэтых твораў. Гэта не абавязкова партрэт, гэта можа быць нават і дэкаратыўна-прыкладное мастацтва. Вось некалькі твораў удалося выявіць у Ізраілі, музеі Ізраіля і ў нацыянальнай бібліятэцы Ізраіля, звязаных з яўрэйскім мастацтвам, яўрэйскія прадметы, якія таксама паходзяць з нашых даваенных калекцый. Вы гаварылі таксама, што многа каштоўнасцей зараз знаходзяцца на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі. Якія кантакты у вас менавіта з расійскімі даследчыкамі, з расійскімі музеямі? Контакты таксама добрыя з той жа самай дзяржаўнай Трацякоўскай галерэяй, дзяржаўным рускім музеем. І трэба адзначыць, што расійскія даследчыкі з ахвотай дзеляцца такой вось інфармацыяй пра беларускія каштоўнасці, тым больш, што ў нашых музеях пасля вайны таксама апынуліся некаторыя каштоўнасці з расійскіх музеяў, з таго ж самага Вялікага Новгарада. Вы цікавіцеся касцюмамі, вы цікавіцеся вот менавіта строямі і на партрэтах, таму што вот калі гаварылі пра тую працу, якая ўсё-такі аказваецца там не Кацярына другая, то толькі па вопратцы, па адзенню вы значыць... не толькі па адзенню, але яшчэ і знешні выгляд, таму што калі ствараўся гэты альбом «Іконас» сям'і Радзівілаў, то натуральна бралі за аснову жывапісныя творы, якія былі напісаны раней. І, канешне, мастакі пераносілі цалкам у гравюру тое, што было, таму там вельмі добра пазнаецца. А што датычыць этнаграфіі, то так, цікавіўся народным мастацтвам і традыцыйным адзеннем. І вось калі быў у музеі старажытна-беларускай культуры аддзел наш акадэмічны, то там заўважыў, што ў іх няма, напрыклад, воеўскага строя. І вось ад гэтага ўзнікла ідэя сабраць. Сапраўды ўдалося сабраць, прытым не проста рэчы, а сабраць яшчэ звесткі пра іх, зафіксаваць, і ім таксама вось прэзентаваў строй цалкам воеўскі. А потым, калі пераехаў у Бярэзінскі раён, то аказалася, што Бярэзінскі раён хоць і цэнтр Беларусі фактычна, але ён таксама вось у гэтым плане не быў даследаваны. Таму разам з дзецьмі, дарэчы, мы сабралі вялікую калекцыю, там некалькі дзясяткаў прадметаў, некалькі поўных камплектаў, як мужчынскіх, так і жаночых строяў, яны вось ёсць там на выставе. І нават адкрылі некалькі раней невядомых, нідзе не апісаных тыпаў паясоў. Ну от, дарэчы, адрозніваюцца строі народныя Лоеўшчыны і Бярэжэншчыны. Безумоўна. У чым, так сказаць, вот сёння вы жывеце ў гэтым раёне, у чым такая самабытнасць менавіта бярэзінскіх строяў народных? Найперш выкарыстанне льняных тканін, нават з такім складаным ткацтвам, шматнітовым. Іншая манера арнаменту, вось на Лоеўшчыні, там ўжо былі папулярныя, так бы мовіць, вышываныя арнаменты ў выглядзе кветак. Бярэзінскія яшчэ больш традыцыйныя, ромбагеаметрычныя, хаця сустракаюцца таксама і раслінныя. І, канешне, спосабы завівання галаўных убораў. Намётка, зафіксаваны былі спосабы завівання ў Бярэзінскім раёне этнографамі ў пачатку 20-га стагоддзя, і калі ўжо мы сабралі гэтыя строі, то змаглі потым рэканструяваць і аднавіць вось менавіта гэтыя спосабы завівання, калі ёсць сам матэрыял, з якога можна гэта рабіць. Ну вось я прачытаў, калі рыхтаваўся да нашай сустрэчы, матэрыял у часопісе мастацтва, па-мойму, пра тое, што ў дзяржаўнай Трацякоўскай галерэі праца знойдзена, якая належала да вайны нашым музеям, так? Так, я магу нават паказаць рэпрадукцыю. Вось гэта праца, гэта карціна «Рэпетыцыя ў павеці» рускага мастака Саламаткіна, Леаніда Саламаткіна. І як ей удалося знайсці, таму што захаваліся фотаздымкі, зробленыя ў Германіі, у Мюнхене, калі вось прадстаўнікі амерыканскіх акупацыйных уладах збіралі каштоўнасці тое, што вывезлі нацысты па ўсёй Еўропе, і фіксавалі іх. І вось стварылі гэтыя амерыканскія прадстаўнікі спецыяльную картатэку, картатэка ўласнасці.
І там ёсць фотаздымак гэтага твору. Але мастак мог паўтарыць і каб даказаць, усі напісаў у Трацякоўскую галерею, адказалі, прысылалі інфармацыю пра тое, якія там нумары былі, хоць яны не захаваліся старыя. І па гэтых нумарах можна пераканаўча сказаць, што так, гэта твор, які быў сапраўды ў дзяржаўнай карцінай галерэі БССР. А яшчэ адзін аргумент гэта тое, што можа быць, не вельмі добра будзе бачна, але на карцінах ёсць страты, якія потым рэстаўратары запісваюць, і гэтыя страты супадаюць цалкам з архіўным фотаздымкам, якія зафіксавалі гэтыя страты, вось зробленым у Мюнхене. Вы рабілі апытанне пра геноцид на тэрыторыі Бярэзінскага района. Так. Вот пра гэта крыху раскажыце, таму што там было знішчана вялікая колькасць яўрэйскага насельніцтва, і вы сустракаліся са сведкамі, так? Гэта былі не тое, што сведкі, гэта былі аднавяскоўцы ці тыя, хто жыў у мястэчку Багушэвічы. На сённяшні момант, канешне, іх ужо нікога не засталося ў жывых, яны памёрлі. Але вось была такая ідэя сабраць звесткі менавіта пра яўрэяў, якія жылі, збіралі не толькі пра генацид, хаця гэта такая тэма уразлівая, але і ў цэлым ось, дзе яны жылі, якія іх былі імёны, якія была традыцыя, менавіта яўрэйскае насельніцтва. І даволі шмат удалося сабраць інфармацыі менавіта вось пра тое, як адбываўся гэты генацид, якім чынам забівалі, дзе забівалі. І гэта ўсё потым пацвердзілася, не так даўно знайшлі пахаванне і перапахавалі гэтых людзей на могілках. Ну, скажыце, а вот праведнікі народаў свету ёсць на тэрыторыі Бярэзінскага раёна? Ёсць, такія дадзеныя былі зафіксаваны пра двух жанчын, якія хавалі. Напрыклад, адна хавала там жанчыну з 5 дзецьмі, а іншая сям'я хавала проста жанчыну. Ну, там не вельмі доўга, і далейшы лёс гэтых людзей невядомы. Наша апытанка, якая, значыць, традыцыйна для ўсіх нашых гасцей. Назавіце, напэўна, тры асноўныя каштоўнасці Беларусі, якія яшчэ невядома дзе, якіх вот варта, напэўна, адшукаць. І, канешне, гэта і крыж Ефрасінні-Полацкай, і яшчэ што? Гэта скіфскія скульптуры, скіфскія так званыя бабы, которые былі ў Гомелі. Вельмі шмат магілёўскіх каштоўнасцяў, вось акрамя крыжа Ефрасінні-Полацкай, там, напрыклад, былі залатыя срэбныя ключы ад горада Магілёва, пячаткі магдэбургскія. Ёсць сапраўды вельмі знакавыя каштоўнасці менавіта для нашага народа, для нашай культуры. Дарэчы, з Магілёўскага менавіта музея зніклі многія вельмі цікавыя каштоўнасці, у тым ліку і крыж Ефрасінні-Полацкай. Так. Ну і яшчэ такое пытанне нашай апытанкі. Як на ваш погляд, чым Бярэзінскі раён, ну скажам, прывабны для турыстаў, для тых людзей, которые могуць пабываць ці хочуць пабываць у Бярэзінскім раёне? Безумоўна, гэта рака Бярэзіна, вельмі прыгожыя краявіды, адсутнасць вялікіх прамысловых прадпрыемстваў. Таму, безумоўна, гэта цікавы раён і, канешне, сама гісторыя. Ну, а там міф пра клад Напалеона яшчэ існуе? Існуе, але гэта бліжэй да Барысаўскага раёна. Бліжэй да Барысаўскага раёна. Ну, і на завяршэнне, вось, як вы лічыце, якое пытанне я мог бы вам задаць, але не задаў, і хацелі б вы адказаць на маё пытанне? Што можна параіць маім вучням? Ну вот, давайте адкажыце на гэтае пытанне тады. Мне хацелось бы параіць маім вучням заўжды атрымоўваць веды, імкнуцца да іх і вучыцца, калі можна, то ўсё жыццё. Ну што ж, дзякуй. Я думаю, што вось такая высакародная прафесія, як настаўнік, не перашкодзіць вашым даследчыцкім пошукам. Я жадаю вам паспяховай абароны дысертацыі, добрых вучняў і нагадаю нашым тэлегледачам, што сённяшнім маім суразмоўцам быў даследчык, краязнаўца, выкладчык Анатоль Сініла. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.